Вітаю, гэта навіны на Белсаце і коротка пра галоўнае на гэтую гадзіну. Ужо праз месяц у Беларусі распачнецца ўступная кампанія. Сёлета штурмаваць дзверы ВНУ і каледжаў будуць прыкладна 150 тысяч выпускнікоў. А кантраляваць працэс будзе адмысловая камісія, стварэнне якой напярэдадні ўхваліў Александр Лукашенко. Сярод іншага камісія зоймецца падрыхтоўкай і правядзеннем цэнтралізаванага іспыту і тэставання. У яе склад увойдуць прадстаўнікі парламенту, грамадскіх арганізацый, чыноўнікі і сілавікі. Узначаліць орган новаспечаны намеснік прэм'ер-міністра Уладзімір Каранік. У прэс-службе Лукашэнкі патлумачылі, што камісія неабходная, каб, цытата, забяспечыць абарону правоў абітурыентаў, а таксама каб прымаць аператыўныя захады ў выпадку парушэння заканадаўства. Тэставанне выпускнікоў у 12 прадметах пачнецца 26 красавіка і скончыцца 5 чэрвеня. Сёлета абітурыенты будуць мець магчымасць пераздаць ЦТ. Паўторны іспыт пройдзе ў жніўні. Да ўвагі магілёўцаў, у горадзе могуць гучаць сірэны паветранай трывогі. Гарвыканкам заклікае не турбавацца, маўляў, гэта планавае вучэнне грамадзянскай абароны. Вучэнні працягнуцца 3 дні да 17 красавіка ўключна. Паводле чыноўнікаў, у гэты час магілёўцам можа прыходзіць СМС-рассылка ад Міністэрства надзвычайных сітуацыяў з заклікам захоўваць спакой і не рабіць ніякіх крокаў у сувязі з вучэннямі. У Менску легкавік сутыкнуўся з тралейбусам. У выніку пацярпелі пасажыры. Аварыя адбылася на скрыжаванні вуліцы Арлоўскай і праспекту Пераможцаў. Паводле прэс-службы ДАІ 19-гадовы кіроўца аўтамабіля Hyundai не аддаў перавагі тралейбусу, што рухаўся па праспекце, ды сутыкнуўся з ім. Ад удару легкавік адкінула за межы праезнай часткі на асвятляльную матчу. У выніку аўтамабіль атрымаў сур'ёзнае пашкоджанне, а вось кіроўца Hyundai не пацярпеў. Шпіталізацыя спатрэбілася 24-гадовай пасажырцы тралейбуса. Амаль 2000 пачак кантрабандных беларускіх цыгарэтаў знайшлі польскія мытнікі ў колах цяжкавіка. За стырном быў грамадзянін Польшчы. Мужчына вяртаўся з Беларусі ў Польшчу парожнім. Аднак пры кантролі мытнікі выявілі падазроныя прадметы ў колах машыны. Як аказалася, гэта былі беларускія тытунёвыя вырабы прыкладным коштам $8000. Супраць кіроўцы завялі крымінальную справу. Уладзімір Зяленскі запрасіў еўрапейскіх лідараў наведаць Кіеў 9 траўня, каб прадэманстраваць еднасць у падтрыманні Украіны на фоне пуцінскага параду на Краснай плошчы. Пра гэта паведамляе выданне палітыкаў. Паводле выдання міністр замежных справаў Украіны Андрэй Сыбіга падчас сустрэчы ў Люксембурзе перадаў запрашэнне сваім калегам з Еўразвязу. Ён заклікаў іх, цытата, прадэманстраваць адзінства і рашучасць перад тварам найбуйнейшай агрэсіі ў Еўропе з часоў Другой сусветнай вайны. У прыватнасці, паездка ў Кіеў можа быць першым замежным візітам будучага канцлера Нямецчыны Фрыдрыха Мерца, які заступіць на пасаду ў пачатку траўня. Тым часам расійская прапаганда актыўна рыхтуе сваіх грамадзян да таго, што дыпламатычны шлях спынення вайны не спрацуе, заявіў у вечаровым звароце Уладзімір Зяленскі. Уже 34 дні таму Украіна адказала станоўча на амерыканскую прапанову поўнага і безумоўнага спынення агню. І ўжо 34 дні ад гэтага адмаўляецца Расія. Пуцін засяроджаны на працягу вайны. Расійскія прапагандысты рыхтуюць сваю аўдыторыю да таго, што дыпламатыя не дасць выніку. Прычына гэтаму толькі адна – яны ў Маскве не баяцца. І калі не будзе дастаткова моцнага ціску на Расію, яны і далей будуць рабіць тое, да чаго яны прывыклі, надалей ваяваць. Проста цяпер Украіна зазнае чарговы удар расійскіх БПЛА. Маштабная атака на некалькі рэгіёнаў краіны распачалася каля паловы на 7 раніцы. Отходи, Тым часам у Расіі беспілотнікі атакавалі Курск. Некалькі дронаў трапілі ў жылыя дамы. Загінула адна асоба, каля 10 пацярпелі. Расійская Мінабароны паведаміла пра збіццё больш як 100 БПЛА на тэрыторыі краіны. Украінскі генштаб атакі не каментуе. Паведамляецца толькі пра знішчэнне на Куршчыне расійскага зенітна-ракетнага комплексу «Страла-10». Менская «Дымнама» правяло чарговы двубой стадыі чвэрцьфіналу плэй-офф кантынентальнай хакейнай лігі, які ў першым матчы саступіўшы ў гасцях Челябінскаму «Трактару».
Да сярэдзіне другога перыяду зубры вялі ў ліку 3-0. Аднак цягам няпоўных 9 хвілінаў трактар змог аднавіць парытэт. Асноўны час так і скончыўся з лікам 3-3, а ў овертайме чалябінцы забілі вырашальную шайбу. Такім чынам лік у серыі да 4 перамог стаўся 2-0 на карысць трактара. Наступныя два матчы пройдуць у беларускай сталіцы 16 і 18 красавіка. Заахвочваю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама далучацца да праграмы «Аб'ектыў на Белсаце» о 19:00. Я на гэтым з вами развітваюся. Беражыце сябе і да сустрэчы.